Захворванне нырак – адны з самых распаўсюджаных у свеце. Яны зафіксаваны ў каля 850 мільёнаў чалавек ці ў кожнага дзясятага. Такая ж статыстыка ў нашай краіне. На Брэшчыне ад хваробы нырак пакутае каля 120 тысяч чалавек. Першапачаткова захворванне працякае бессімптомна, і таму візіт да ўрача значна адкладваецца. Большое количество людей, вот, которые даже не подозревают, что они больны. И когда начинается тема уже клиники, то есть появляются какие-то симптомы, тогда уже болезнь прогрессирует во второй, третьей, четвертой, пятой стадии уже. И когда говорят, что нужно идти на гемодиализ, эти люди просто переживают, и очень большое шоковое состояние для них, потому что ничем ранее эти заболевания не проявлялось. Гемадыяліз – адзін з галоўных метадаў дапамогі. Зараз у вобласці яго робяць каля 300 чалавек у 9 аддзяленнях – Брэста, Баранавічаў, Бярозы, Лунінца і яшчэ чатырох раённых цэнтраў. У мінулым годзе аддзяленне гемадыялізу адкрылі і ў Драгічынскай бальніцы. Наступны крок – трансплантацыя. С 2011 года, с момента открытия отделения трансплантации, 312 трансплантаций почки уже проведено. Это большое количество, большой опыт. И Брестская область среди регионов Республики Беларусь, она лидирует как в области донорства, так и в области трансплантации. Студэнтам не толькі нагадалі, наколькі важна уважліва ставіцца да свайго здароўя, але і правялі невялічкую віктарыну. Сваімі гісторыямі падзяліліся і госці – валанцёры Міжнароднага цэнтра донарства, дыяліз, трансплантацыя. Валянціна Дарапея захварэла 12 гадоў таму. Прычынай хранічнай нырачнай недастатковасці стала недалечаная ангіна. Пасля – дыяліз і трансплантацыя. Дожидалась почки я недолго, мне повезло. 2 недели была на диализе, и случилась операция 31 января 2016 года. Цель нашей акции сегодня в университете это донести до молодых людей, до студентов, что почки нужно беречь с молоду, потому что это очень серьезное заболевание, заболевание почек, и может повлечь за собой отказ почек, потом диализ, а потом трансплантацию. Но трансплантация – это не приговор, и я чувствую себя значительно лучше, чем когда болела хронической почечной недостаточностью. І гэта той выпадак, калі ўрачы яшчэ раз папярэджваюць: папярэдзіць захворванне значна прасцей, чым пасля яго вылечыць. Яўгенія Мароз, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».